Ай, что ты такое? Мне не падабаюцца Гаспадарства. класы. Трэці выпуск. Гаспадарства, усіх вітаем. Сёння ў нас чарговы выпуск міні-падкасту, тэма якога Як бы змяніўся свет, калі б у людзей не было сораму ўвогуле, што б знікла, а што з'явілася? карацей абмяркоўваем сёння сорам. Ёсць нейкі адразу. Даруйце. У мяне ёсць у мяне проста ёсць адразу. Паехалі. Вось, гэта такая гісторыя, з якой я сутыкаюся апошнім часам. Яна датычыць трошкі беларускай мовы. Даруйце, што у нас першы прыклад і беларуская мова, але я мяркую, што у беларусаў не больш сораму, чым у іншых нацый, народаў і гэтак далей. Але я думаю, што у беларусаў у кантэксце беларускай мовы багата сораму. Я думаю, што беларусы збольшага не гавораць па-беларуску, не выкарыстоўваюць у сваім штодзённым жыцці, нават расійскамоўныя беларусы, не выкарыстоўваюць у сваім жыцці нейкія беларускія словы. Я не пра шуфлядку і пра нешта такое, вот тое, што ўжо ну, для беларусаў база, а пра нешта больш такое, пра сорам. Праз тое, што ёсць нейкая гісторыя сорама нейкага вот, вясковай мовы, ёсць сорам таго, што падумаюць іншыя людзі. Я ўсё жыццё гаварыў па-расейску, а тут я перайшоў на беларуску, і што скажуць, што ты там беларус там ці што, ці з чаго ты пачаў? Вот это... Вясковага батона пад'еў. Ну, як усё змянілася. Я думаю, што вот гэта адна з асноўных прычын, чаму беларусы не гавораць па-беларуску. А сорам агулам, ну вот я як піражок, які ўжо больш за год у тэрапіі, і мы абмяркоўваем тэму сораму, але вось калі сцісла, гэта можна назваць, што падумаюць людзі? Я думаю, што так. Я думаю, што сорам ён з'яўляецца у сацыяльным кантэксце. Сорам з'яўляецца, калі чалавек у сацыяльным кантэксце, але сорам гэта выбар, ну, то бок кожнага чалавека. То бок, ну, в сэнсе, это ж натуральна, што не табе, ну, надо... Ты просто, ну, бачыш рэчы вось так, а то бок просто твоя эта візія таго, як і што мае быць, альбо не мае быць, вось таму адсюль узнікае сорам. Што з'явілася, альбо знікла, калі вот людзі агулам вот, ну, не саромеліся? Я думаю, было бы больш блогераў. Дарэчы. Калі мы маем на ўвазе пад сорамам тое, што падумаюць людзі, і хутчэй за ўсё у нашым уяўленні гэта нейкая негатыўная там а-ля крытыка, то, напэўна, ёсць людзі, і іх, напэўна, багата, якіх спыняе ад таго, каб стаць блогерам, што, я зараз тут што, пачну ліпсінкі здымаць, танчыць на камеру, а там маці паглядзіць, бабуля паглядзіць, сяброк паглядзіць, што яны скажуць, не буду. Вось, таму што з'явілася то з'явілася больш блогераў. Я думаю, што агулам было больш людзей, якія б праяўляліся. То бок, калі не ўсе, бо я разумею, што багата людзей яны хацелі б неяк быць больш нейкімі яркімі, сацыяльна актыўнымі. Я перакананы, што багата каму падабаюцца гэтыя відэа, дзе нехта камусьці дапамагае, там піша нейкія там паперкі, дае, і вот это вот усё. Ёсць гісторыя. Капец. Я днямі пайшла ў краму. Перада мной ідзе спадарыня, і я спачатку не магла... Я за ёй ішла, напэўна, хвіліны 1,5-2. Думаю, так прыемна пахне нейкімі кветкамі. Не ясна. Няма нідзе кветак, яшчэ там снег, дождж, вось гэта ўсё. І потым я разумею, што гэта вось гэтая спадарыня. Я такая, трэба буде... Я зараз збяруся з думкамі, я падыйду да яе, скажу, цёця, парфума, агонь. І мне нешта так, яна падумае, што я нешта ад яе хачу, а я не хачу, каб яна нешта падумала. А цяпер мне сорамна, што я не... То бок мне ў моманце было сорамна, што яна падумае, а цяпер мне сорамна, што я не падышла. Хаця, магчыма, я магла бы сказаць ёй, што ёй клёвыя парфумы, спытаць, што за яна, і знайсці сабе такую ж. Я думаю, што вот такога нейкага ўзаемадзеяння паміж людзьмі было больш з аднаго боку. З другога боку, я думаю, што сёння вот это ўзаемадзеянне паміж людзьмі, што яно большага таксама яшчэ звязана з тым, што людзі проста маюць нейкі недавер. Не столькі, магчыма, сорам, хаця і сорам таксама тут, я думаю, ўплывае, але, недавер. І ён такі нейкі сёння у маіх адчуваннях, ён нейкі такі базавы. То бок ты нават ён калі не апраўданы. То бок у тебе калі нават не было нейкай капец сітуацыі, ты ўсё адно нешта недзе паглядзеў, нешта вот это, і цяпер ты думаеш, што усе людзі гаўно, і ты,
умоўна, што бок, што ты да любога ўзаемадзеяння ставішся, то бок так сабе, да цябе там падыходзяць, не ведаю, там з нейкім там з пытанням, чымсьці вось такім. І відавочна, што не ўсе людзі, але я думаю, што збольшага. Мне такіх сітуацый было мінімальна. Напэўна, за ўсё жыццё, напэўна, штукі 4, максімум 5, калі нехта падыходзіў там з нейкім закідам у мой бок, хаця мы там не ўзаемадзеялі ніяк. І праз гісторыі, якія я бачу ў інтэрнэце, і праз вось свой гэты досвед. Там, напрыклад, вось цяпер, калі да мяне падыходзіць падарыня, што падавалася больш нейкім safe space, гэта ж жанчына, што вось гэта ўсё, вось я ўсё адно аўтаматычна буду прыціскаць заплечнік, бо, напэўна, яна зараз прыйдзе, нешта будзе ад мяне патрабаваць, а яна з нядаўняга просто падышла цётенька, спыталася, як праехаць туды і туды. Я такая, давайте я вам зараз знайду. А яна там, яе Nokia 33, што, да? Неважна. Стары нейкі тэлефон быў, я такая, давайте я вам зараз знайду. І ў першую секунду, калі яна да мяне падышла, і ўсё адно заплечнік такая, аць. Хаця потым ужо ўсё спакойненька. Так што мы зноў мяняем тэму, мы пачалі з сораму, перайшлі на недавер. Яна блізка. Я вось думаю, што людзі бы так, як сказаў, што будзе больш блогераў, што людзі больш бы праяўляліся і, магчыма, было б менш цкавання ў сеціве. Просто што калі усе блогеры, грубо кажучы, што ніхто не блогер, з другога боку можна сказаць, што у пэўнай ступені сорам памяншае колькасць нейкага там цкавання, хейту і гэтак далей, бо людзі некаторыя там саромяцца напісаць гаўно, а з другога боку сацыяльныя сеткі якраз такі сёння даюць неймаверную магчымасць ананімна пісаць усё, што хочаце. Паніжаць сабе сацыяльны рэйтынг. Так. Як і ў мінулыя разы, ёсць негатыўныя бакі ў гэтага ўсяго. Першае, што мы з тобой зачапілі яшчэ за кадрам, гэта што больш людзей бы сікалі ў ліфце, і, магчыма, больш людзей хадзілі бы аголенымі, там, не ведаю, на працу, на прыпынак. То бок ёсць нейкія там нормы маралі прыкладныя, што там у ідэале хаця бы купальнік. Лістик. Зімой шышка. Але што, напэўна, праз не менш сораму агулам, магчыма, такога было бы больш. То бок у чалавека б не было чаканняў, што пра мяне падумае іншы чалавек, і таму якая мне розніца. То бок праяўленне агулам было б не толькі ў кантэксце таго, што людзі больш бы, не ведаю, было б больш блогераў, якія вандруюць. Там блогеры, якія здымаюць пра касметыку. Было больш там блогераў, якія, не ведаю, робяць нейкую крынжаціну. Хаця вот тут, напэўна, можна трошкі паспрачацца ў кантэксце, наколькі сорам замінае людзям. Бо у пэўнай ступені камусьці замінаюць нейкія правілы, якія бацькі... То бок... Давай разу прыклад, бо я пачну губляцца. Напрыклад, сікаць у грамадскім транспарце. Не трэба. Але, вось, магчыма, гэта гісторыя звязана з сорамам, што ты не сікаеш у грамадскім транспарце проста праз тое, што саромішся. А з другога боку, магчыма, табе бацькі сказалі, што так рабіць не трэба, бо гэта навязаны сорам. Не, бацькі табе сказалі, што цябе заругаюць. Не так сказалі, што, это прастора там іншых людзей, і што трэба я паважаць, і мур-мур-мур, не праз тое, што будзеш там себе так паводзіць, за табой там нехта там прыйдзе, там это вот такое. Вось, а наадварот, што это вот трэба паважаць, прастору іншых людзей, таксама дома можаш прыйсці, абсікаць усе куты. Вось, а тут, калі ласка, не трэба. Сорам, напэўна, з гэтага ж і пачынаўся, што спачатку табе там нешта забаранілі бацькі. Потым зноў нешта забаранілі бацькі. Потым ты прыходзіш у садок, табе там нешта забараняюць. Потым у школку, і вось яно ствараецца як нейкая бурбалка, што так, вось калі я зраблю вось так, мне было 2, мама сказала вось гэта, значыць, вось гэта сорамна. То бок з гэтага ж сорам і пачаўся. Тут цікава пра гэта падумаць неяк глыбей наконт сораму. Дарэчы, ёсць, можа, хто разбіраецца, мы абсолютно не тое абмяркоўваем. Вось, напішыце ў каментары. Я проста падумаў, што, магчыма, можа гэта таксама датычыць сораму, але гэта трохі нейкая іншая гісторыя, бо, напрыклад, забарона ад бацькоў, гэта забарона ад бацькоў, то бок гэта не сорам. То бок, калі табе гавораць, што не хадзі з чырвонымі валасамі, на табе будуць гаварыць, што ты там, не ведаю, фу,
то тут табе расказваюць, то бок табе не маці забараняе, табе маці гаворыць, што ты будзеш сябе адчуваць, то бок што табе будуць вот гэта гаварыць, і ты, то бок, гэтага хочаш унікаць, і таму ты гэта там робіш либо не робіш. Думаю, што вот гэта вот сорам. А калі маці табе гаворыць, нельга хадзіць з чырвонымі валасамі, то это вот ты просто такая, нельга хадзіць, бо маці сказала, а потым ты вырастаеш і альбо фарбуеш, альбо не фарбуеш, ідзеш там супраць, альбо падтрымваеш, альбо перасэнсавала і не фарбуеш. Вось, таму я думаю, што гэта не да канца сорам. Хаця я думаю, што нейкая старая ці, можа, новая мадэль бацькоўства, яна якраз такі збольшага праз сорам і вучыць. Бо, ну, савецкі час, это вот усё грамадскае, то бок, што вот, што скажуць людзі, там это ж... Все маюць быць аднолькавыя у такім веку. Садок, у такім у школку, універ, замуж, завод. Дзеці. Ой, даруйце. Забыла пра дзяцей. Забыла пра дзяцей. Вось. Як мне не сорамна. Як табе не сорамна? Я думаю, што вот галоўнае, вот, што бы змянілася, это было больш праяўленых людзей. Але больш праяўленых людзей у розныя бакі. То бок, з аднаго боку, это было б людзі, якія б сапраўды сталі б, там, не ведаю, мастакамі, блогерамі, вот гэта вот усё, а з другога... Онліфанніцамі. А з другога боку было больш... Не парада. Не парада. А з другога боку было больш бы людзей, якія б вось нарэшце неяк пачалі рабіць нейкія, ну, нейкі крынж, умоўна, карацей, вот тое, што раней было вот сорамна, такі, будзем рабіць. Вось. Глядзі, з самага пачатку пытанне было, што б здарылася, калі б не было сораму, і далей, то бы знікла або з'явілася. І вось мы, падаецца, што разгледзелі з нейкіх бакоў, што б з'явілася, і там нейкія плюсы, нейкія мінусы. А што бы знікла? Што мне нічога не ідзе такога да галавы. Знік бы сорам. Ну, это ж не зусім той адказ, напэўна. Насамрэч, зніклі б усе вынікі ад сорама. То бок, напрыклад, дзяцей, магчыма, было б тады больш складана гадаваць. Не ведаю, калі ты іх не праз сорам... Альбо было бы прасцей з імі сепаравацца. Ну вот. Дакладней, не бацькам, бо бацькі бы, напрыклад, былі такія ко-ко-ко, а дзецям, магчыма, было бы прасцей, ну, нейкія межы будаваць. Я просто думаю, што ў пэўнай ступені і бацькам было б не ўсім, напэўна, але... У бацькоў бы помнім, таксама б сораму не было. Ну, я пра гэта, што бацькі б тады такія, ну, то бок, я нармальная маці дазваляю, там, ну, ці бацька, то бок, я дазваляю, вот, там, усё, сепаруйся. Нам это патрэбная шутка якая-нибудь бы. Караці, я думаю, што сорам несе больш шкоды, чым нейкай карысці. Што калі б сорам бы знік, то на яго месцы, там, дзе ён нёс нейкую карысць, узніклі бы нейкія, магчыма, больш якасныя рэчы, больш правільныя, не ведаю. Мне таксама цівілася думка наконт таго, што бы знікла. Мы ў пачатку абмяркоўвалі там пра блогераў, пра яўленне чалавека, і што, магчыма, была бы большая канкурэнцыя ў межах там рэкламы, продажаў у інтэрнэце, я маю на ўвазе. Што вось сённяшнім днём ёсць вот X колькасць людзей, якія і блогеры, у якіх можна купіць рэкламу, якія займаюцца продажамі і ўсё такое. А калі б такіх людзей было больш, то гэта была бы, па-першае, большая канкурэнцыя сярод тых, хто прадае, і сярод тых, у каго можна купіць рэкламу. І як вынік, што бы знікла, мне падаецца, што з рэкламай, калі б яна не знікла, то былі бы, ну, напэўна, нейкія праблемы. Альбо гэта былі бы нейкія конскія цэны для тых, каму патрэбна рэклама, альбо, не ведаю, напэўна, бы знікла. Наўрад ці бы знікла бы рэклама, проста што змянілася б тады індустрыя, ніша і гэты далей, але я думаю, што проста што падрасла б неймаверна канкурэнцыя. Вось, бо я перакананы, што сёння ёсць процьма людзей, якія капец, якія таленавітыя і вот это вот усё, але яны праз унутраныя нейкія сорам, праз нейкі там ціск, не ведаю, там у дзяцінстве, не ў дзяцінстве, вот усё. То бок, што яны проста не праяўляюцца праз думкі, это вот як ты гаворыш, што трэба менш думаць, умоўна, больш рабіць. Ну і вось гэта я перабольшыла пра 8 мільярдаў блогераў, бо, напэўна, не ўсе б захацелі. Не, ну, відавочна, што яны ж адрозніваюцца. Хто не захацеў, пайшоў сікаць у ліфт. Гэта не заклік. А пакуль што, пакуль мы не можам пазбавіцца сорама вот так, пакуль што ходзім
на тэрапію Ну, і альбо сваімі алкаголь. сіламі. Алкаголь? Ну, Што? дарэчы. Дарэчы, вот цікава. Прыходзіш на дыскатэку такі ля-ля-ля. А потым бахнуў і і ўсё. І ўжо і не важна, што там падумаюць. Угу. Цікава, дарэчы, было б неяк альбо не ведаю абмеркаваць, альбо неяк пагугліць, можа, запішам нейкі асобны выпуск. Вот цікава пра вот это вот пра ўздзеянне алкаголя на людзей. Не хочацца зрабіць гэта нейкая навукова-папулярны падкаст. Зрабіць эксперымент. Так, вы нам патрэбныя. Нам патрэбныя людзі, якія гатовы піць алкаголь. Это будуць розныя дні Угу. і розныя месцы. Нейкія людныя месцы, дзе звычайна ў чалавека вось нейкі Мгм. мікрастрах з'яўляецца, і праверыць, што вось келіх шампанскага, ружовыя шокі. Мгм. Але не пачалося. Збяром людзей? Ну, от калі не збяром, Было б насамрэч клёва вот трошкі больш не глыбока гэту ўсю гісторыю даведацца, чаму людзі вот ад алкаголя яны менш сарамлівыя. А ёсць людзі, якія ад алкаголя на іх, наадварот, напрыклад, не ўплывае. То бок, што яны там хочуць спаць ці што-то такое. Вось. Ну, карацей, неяк так. Абмеркавалі сорам без сораму. Тут трэба было, не ведаю, пачаць распранацца ці нешта такое. Ну, нібыта сорам без сораму, нешта такое. Ну, ладно. Мы не гатовыя. Мы не гатовыя. Вы не гатовыя ці мы не гатовыя? Ніхто не гатовы. Ніхто не гатовы. Вось. Ладно. Дзякуй вялікі, што глядзелі. Вось да наступнага відэа. Усім шчасліва. Ой, кайф.